Киев у огні. Українська столиця зазнала один з наймасштабніших ударів расейцаў. Улады не хотели отдавать дитя африканской мигрантки. Пляжи под особливым контролем и апошние звонки под российскую попсу. Про гэта и не только распавядзем у короткім выданні навінаў нядзелі 24 траўня на Белсаце. Пачынаем. Пожары и масштабные разбурения у Киеве. Уначы Россия зладзіла одну з найбуйнейшых атак по столице Украины с пачатку войны. Паводле папярэдняй информации для удару выкарысталі больш за паўсотні ракетаў и звыш 7 сотняў беспилотников. Официально подтвержден удар гипергукавой ракетой «Орешник» по грузовым аэродроме Белая Царква под Киевом. Расейцы выкарысталі гэты тып ракетаў ужо трэці раз. Гэта камбінаваная атака, балістыка, крылатыя ракеты, дроны, прылёты ў розных раёнах гораду, 47 лакацыяў. На дадзены момант мы маем інфармацыю пра аднаго загінулага, больш за 20 шпіталізаваных. На жаль, сярод іх ёсць дзеці. По обновленных данных, 2 особы загинули, больше за паўсотні пораненные. Разбуранные некалькі жылых домов, потерпели школы и дзіцячы садок. Цалкам выгараў один з гандлёвых центраў. Одна з ракетаў трапіла ў вестыбюль станцыі метро. На платформе ў гэты час схаваліся людзі. Там шмат пацярпелых. Атака працягнулася і раніцаю. Пра магчымую масаваную атаку напярэдадні вечарам паведамляў прэзідэнт Украіны Владимир Зеленскі са спасылкай на еўрапейскія і амерыканскую выведкі. Гісторыя доўгай разлукі са шчаслівым фіналам. Улады Беларусі аддалі дзіця 23-гадовай грамадзянцы Гвінеі Мар'ям Сума, якую дэпартавалі з краіны 10 месяцаў таму. На радзіму дзяўчынку транзітам праз Маскву даставілі гвінейскія дыпламаты. Маленькая Сабіна нарадзілася неданошанай у лістападзе 2024 года. Са словаў маці, дзіця паклалі ў шпіталь, а за медычную дапамогу з яе запатрабавалі больш за 30 000 $, хоць жанчына і мела дзейную страхоўку. Мар'ям змагла адведаць дачку некалькі разоў у шпіталі, але калі Сабіне было 4 месяцы, яе перавялі ў дзіцячы дом, а саму Мар'ям спачатку арыштавалі на месяц, а потым дэпартавалі. І толькі пасля розгаласу ў СМІ, скаргаў і ангажаванняў справу прадстаўнікоў ААН, ЮНІСЕФ і гвінейскіх дыпламатаў, улады Беларусі пагадзіліся аддаць дзіця маці. У суботу па ўсёй краіне прайшлі школьныя апошнія званкі. Са школай развіталіся 58 000 маладых беларусаў. Акрамя урачыстых лінеек для выпускнікоў прайшлі канцэрты і дыскатэкі. Як і ў папярэднія гады, улады зрабілі гэтыя мерапрыемствы цэнтралізаванымі, прынамсі ў гарадах. Выпускнікоў з усіх навучальных установаў збіралі на адной пляцоўцы і арганізоўвалі ідэалагічна правільныя мерапрыемствы з патрыятычнымі песнямі і нумарамі. Самы маштабны канцэрт прайшоў у Менску на лядовай пляцоўцы Менск-Арэна. Там прысутнічалі каля 13 000 чалавек. Гэдлайнерам канцэрту быў расійскі выканаўца Лёша Свіх. Хто б гэта ні быў. У Чаўскім раёне на Магілёўшчыне аўтаномны пажарны апавяшальнік выратаваў жыццё мужчыну. Пра ўзгаранне суседняга дому паведаміла жыхарка вёскі Дзедня. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, дом ужо увесь быў у агні. На шчасце, гаспадар жытла прачнуўся ад гуку апавяшальніка і змог самастойна выйсці на вуліцу. Пасля медычнага агляду яго шпіталізавалі. Пажар патушылі, аднак будынак амаль цалкам знішчаны. Прычыны ўзгарання цяпер высвятляюцца. Міліцыя возьме пад узмоцнены кантроль месцы масавага адпачынку паблізу вадаёмаў. Гэтак МУНЦ анансуюць дадатковыя патрулі міліцыі і ДАІ ў папулярных пунктах адпачынку. Асаблівую увагу плануюць звярнуць на факты распіцця алкаголю. Меру тлумачаць тым, што менавіта ў стане ап'янення людзі часта гінуць на вадзе. У рэйдах плануюць задзейнічаць таксама прадстаўнікоў таварыства ратавання на водах і так званых дружыннікаў. А Міністэрства надзвычайных сітуацыяў падрыхтавала для жадаючых адпачыць спецыяльную інтэрактыўную мапу, на якой пазначаныя дазволеныя месцы для купання. У ведамстве зазначаюць, што на такіх пляжах абсталяванае і праверана пясчанае дно, забяспечаная патрэбная інфраструктура, а галоўнае дзяжураць ратавальнікі.
Адміністрацыя Дональда Трампа плануе змяніць правілы атрымання грын-карты ў ЗША. Мігрантам могуць забараніць падаваць дакументы на сталы від на жыхарства, калі яны знаходзяцца цяпер унутры краіны. Замест гэтага заяўкі прапануюць афармляць толькі праз амерыканскія консульцы за мяжою. У Белым доме змену тлумачаць тым, што трэба ўзмацніць кантроль над іміграцыяй. Крытыкі ініцыятывы папярэджваюць, што пра магчымыя затрыманні, разлучанні сем'яў і новыя праблемы для легальных мігрантаў. Асабліва небяспечны новы парадак для беларусаў, якія выехалі праз пагрозу пераследу. Пакуль ёсць толькі праект рашэння. Калі яго ўхваляць, новыя правілы могуць вступіць у сілу ўжо ў найбліжэйшыя месяцы. У французскіх Канах завяршыўся 79-й кінафестываль. Галоўны прыз «Залатую пальмавую галіну» атрымаў румынскі рэжысёр Крыстыян Мунджы за фільм «Фьорд». У сёлетнім конкурсе бралі ўдзел 22 стужкі. Узначальваў жыры карэйскі рэжысёр Пан Чхан-ук. Гран-пры фестывалю ўручылі расійскаму рэжысёру Андрэю Звягінцеву. Другую па значнасці ўзнагароду Канаў ён атрымаў за антываенную стужку «Мінатаур». У сваёй прамове Звягінцев проста са сцэны звярнуўся да Владимира Путина. Миллионы людей по обе стороны линии соприкосновения сейчас мечтают только об одном, чтобы наконец прекратились бесчетные убийства людей. И единственный человек, который может остановить эту мясорубку, вы, господин президент Российской Федерации. Закончите уже эту бойню. Весь мир ждет этого. Спасибо всем. Беларускі Робін Гуд і герой антыбальшавіцкага супраціву. У Варшаве ўшанавалі памяць Юркі Моніча, забітага карнікамі ГПУ 102 гады таму. Акцыю зладзіў рух салідарнасці разам. Прыгадваючы гісторыю апантанай любові і барацьбы за свабоду Беларусі, узгадалі і героя сучаснасці Алеся Пушкіна і Ігара Ледніка. 23 траўня 1924 года быў забіты Юрка Моніч, беларускі Робін Гуд. Гэта чалавек, які разам з паплечнікамі адбіраў у камуністаў тое, што яны нарабавалі ў беларускага народа, і на Барысаўшчыне вяртаў гэта людзям. Таксама ён спыніў цягнік, савецкі цягнік, дзе ехалі савецкія дыпламаты, прылюдна зганьбіў іх, загадаў выдаць ім па 40 шампалоў на вачоху дыпламатаў заходніх. І за гэта яму, канешне, не прабачылі. Лепшыя сілы НКВД палявалі на яго, знішчылі яго, расстралялі больш за 20 ягоных паплечнікаў і дзесяткі ягоных удзельнікаў ягонага руху, ягонага атраду адправілі ў лагеры. Жыве Беларусь! Палярнае ўварванне. У апошні тыдзень вясны сіноптыкі прагназуюць істотнае часовае пахаладанне. Тэмпература паветра пачне імкліва зніжацца ў аўторак з паўночных рэгіёнаў краіны. Халодны атмасферны фронт прынесе дажджы і парывісты вецер. Дзённыя тэмпературы цягам усяго тыдня будуць вагацца ад усяго плюс 9 градусаў на поўначы краіны да плюс 16 на поўдні. І на гэтым завяршаем нашае выданне. Вынікі ўсяго тыдня о 19-й па Менску падвядуць мае калегі ў нядзельнай студыі «Белсат». Што стаіць за сумеснымі расійска-беларускімі ядравымі вучэннямі? Наколькі рэальная пагроза паўнамаштабнага ўцягвання нашай краіны ў расійскую агрэсію? Гэты і іншыя пытанні абмяркуе Алесь Залеўскі з гасцямі студыі. Заклікаю падпісвацца на соцсеткі «Белсату», каб не прапусціць найважнейшыя навіны. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, пастаўце лайк ці пакіньце каментар пад гэтым відэа. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».